Вітаю господарство. Не я яшчэ. Добрый вечар, паважаныя дэлегаты і дэлегаткі каардынацыйнай рады трэцяга склікання. Вітаю нашых гледачоў. Спадзяюся, што ў нас ужо ідзе стрым. Сёння у нас парадак дня, на парадку дня толькі адно пытанне, але гэта пытанне важнае, якое вынесла фракцыя незалежныя беларусы, і ініцыятарам менавіта выступіў спадар Александр Лахвіч-Наўковіч. Сёння мы будем разглядаць прэзентацыю законапраекта аб прызнанні інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і ўсталяванні гібрыднай формы акупацыі. Перад тым, як мы пачнем, мы яшчэ, можа быць, трохі пачакаем, каб да нас далучыліся іншыя сябры каардынацыйнай рады. Вельмі чакаю тут сёння нашых юрыстаў для таго, каб у нас атрымалася цікавая, эфектыўная дыскусія, насычаная. Я, можа быць, скажу пару слоў аб нашай паездцы ў Брусэль, аб візіце, які быў вельмі насычаны. У Брусэлі была я і дэлегаты каардынацыйнай рады, амаль ад кожнай фракцыі, таксама, канешне ж, прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, офіса Светланы Ціханаўскай, народных амбасад. Усё гэта праходзіла ў рамках беларускага тыдня ў Брусэлі. Гэта вельмі важна, таму што пытанне дэмакратычнай Беларусі трымаецца на парадку дня на еўрапейскім узроўні, і на працягу некалькіх дзён нам удалося патрапіць і выступіць на некалькіх ключавых мерапрыемствах, сустрэцца з прадстаўнікамі Еўрапарламента, міжнародных арганізацый, аналітычных цэнтраў, таксама сустрэцца проста і з нашымі беларускімі актывістамі. У межах беларускага тыдня я як спікер прыняла ўдзел перш за ўсё у еўрапейскім парламенце у канферэнцыі высокага ўзроўню. І там, канешне, як і на канферэнцыі, як і на кансультатыўнай групе, якая адбывалася, кансультатыўная група Беларусь-Еўразвяз, падымаліся самыя вострыя пытанні. Па-першае, гэта пытанне падтрымкі Беларусі, гэта пытанне таго, каб трымаць Беларусь і беларускае пытанне ў фокусе. Гэта, на жаль, сёння не так проста, але мы бачым гэтую падтрымку. Мы падымалі такія пытанні, як, канешне ж, першае, гэта барацьба з дэзінфармацыяй, падтрымка беларускіх незалежных СМІ, а таксама нетрадыцыйных спосабаў барацьбы з прапагандай, з прарасійскай прапагандай у Беларусі. Гэта, канешне ж, умацаванне грамадзянскай супольнасці, умацаванне беларускіх дэмакратычных інстытутаў. Гэта абарона нашага суверэнітэту і ідэнтычнасці, і мы казалі аб тым, што наша мова, культура, нашыя традыцыі, гэта ўсё нашая зброя супраць расійскай вось гэтай такой паўзучай, як кажуць, інтэрвенцыі, агрэсіі, якая ідзе на нашу беларускую зямлю. Мы казалі таксама аб дарожнай карце пераходнага перыяду, што мы павінны быць гатовыя непасрэдна да гэтага моманту і прасоўваць праграму рэформаў. Дарэчы, мы ўдзельнічалі ў канферэнцыі аднаўлення дэмакратычных інстытутаў Беларусі, якая была ініцыявана офісам Светланы Ціханаўскай і спадаром Анатоліем Лебедзька. Вельмі цікавая атрымалася дыскусія, у якой таксама давялося паўдзельнічаць і мне ў тым ліку. Канешне, я думаю, што вы сачылі за тымі навінамі, якія публікаваліся ў каналах і каардынацыйнай рады, і офіса Светланы Ціханаўскай, і аб'яднанага пераходнага кабінета. Я вельмі з такімі пазітыўнымі пачуццямі вярнулася з Бруселя, таму што ўсё ж такі
Гэта вельмі важна, што не проста аб нас памятаюць, але працягваецца дапамога. Я спадзяюся, што будзе яшчэ больш праграм мабільнасці, яшчэ больш праграм дапамогі і тым беларусам, якія знаходзяцца ўнутры краіны і хочуць сюды прыязджаць, бачыць больш Еўропы. Так, для Беларусі такое мы прасоўваем, кажам, не жалезнай заслоне, але таксама і тым людзям дапамога, якія знаходзяцца тут, за мяжой, на жаль, якім вельмі патрэбная дапамога. Гэта не толькі палітзняволеныя, не толькі рэпрэсаваныя і іх сем'і, але, канешне ж, і падымалася на высокім узроўні пытанне ветэранаў нашых, якія зараз змагаюцца за Украіну у тым ліку. Таму вось такія пытанні падымаліся, і гэта будзе працягвацца і надалей не толькі з еўрапейскімі партнёрамі, але і з амерыканскімі і з усімі партнёрамі, з якімі мы зараз маем кантакты, бо гэта самыя важныя пытанні. Вось такі у мяне атрымаўся ўступ аб нашым візіце ў Брусэль. Калі ёсць пытанні, можна, канешне, задаць іх зараз альбо пасля таго, як мы пройдземся па нашым парадку дня. Як я ўжо і казала, у нас сёння на парадку дня адно пытанне. Мне сёння будзе дапамагаць мандраваць наше агульнае пасяджэнне віцэ-спікерка Станіслава Глінік. Мне, на жаль, прыйдзецца, я думаю, што выключыць камеру, бо тут некаторыя накладкі у мяне з іншым мерапрыемствам, з іншым зумам, на жаль, таксама важным. Таму я зараз проста хачу сказаць пра рэгламент нашай працы сёння. Я ведаю, што Александру Лахвічу Наўховічу, які з'яўляецца ініцыятарам пытання, які сёння у нас на парадку дня, трэба да 15 хвілін на выступ. Далей мы перайдзем да абмеркавання. Нагадаю, што калі вы хочаце задаць пытанне, трэба націснуць на знак паднятай рукі і назваць сябе і сваю фракцыю. Калі ласка, тады, калі няма пытанняў па рэгламенце і парадку дня, я перадаю слова і перадаю мадэратарства Стасі, а слова перадаю Александру. Гаспадар Александр, калі ласка, прэзентацыя законапраекта аб прызнанні інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь і ўсталяванні гібриднай формы акупацыі. Калі ласка. Вітаю гаспадарства. Адразу хочу попросить вибачення, що не часто буваю у нас на посідженнях. Зараз знаходжуся в Україні і часу немає. Ось, приїхав як доброахвотник. Тому я вельми паспрабую сцісла, але основне довести, что я думаю. Ось, полный проект я закидал и у секретариат, и есть спосылка, да, там просто на 16 сторонок. Я сегодня расскажу основное. Вітаю гаспадарства. Прапаную вылучыць 10 хвілін вашага часу і уважліва азнаёміцца з маімі прапановамі. Згодна з пунктам 1.1 статута, Координаційная рада створана з мэтай захавання суверэнітэту і незалежнасці Рэспублікі Беларусь. До нас чальцоў КР пытанне, захавання якога суверэнітэту. Калі сучаснага, то дзякуй, я супраць. Калі у нормах міжнароднага права вымушаны расчараваць, мы яго ўжо страцілі. Зараз мы павінны прыкласці ўсе сілы, каб аднавіць суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны Беларусі. Я вайсковы чалавек, і для мяне абарона межаў суверэннай дзяржавы не пустыву. Таму я прапаную пачаць з надзвычайна важнага дакумента, з базы любой дэмакратычнай дзяржавы. Пачаць легальны працэс адносна аднаўлення суверэнітэту Беларусі. А менавіта прызнанне Беларусі залежнай ад Расіі праз інтэрвенцыю і ўсталяванне новай формы гібриднай акупацыі. Я патлумачу тэрміналогію. Тэрмін інтэрвенцыя трактуецца як ваеннае, палітычнае ці эканамічнае ўмяшэнне адной ці некалькіх дзяржаваў ва ўнутраныя справы іншай краіны, парушаючы яе суверэнітэт. Зазначу, што ўсе віды інтэрвенцыі несумяшчальныя са статутам АА і забаронены міжнародным правам. Безумоўна, могуць раздацца такая спрэчка, што Беларусь не з'яўляецца акупаванай па класічнай тэрміналогіі.
Але я хочу, каб мы звернули увагу вось на што. Зараз по пунктах. Перший. Правадзімая палітыка кіраўніком акупацыйнай адміністрацыі Лукашэнкай цалкам накіравана на знішчэнне ўсяго нацыянальнага, што цалкам адпавядае паводзінам акупантаў на акупаванай тэрыторыі. Паўсюдна насаджваецца рускі свет, як рукамі саміх расейцаў, так і рукамі калабарантаў і манкуртаў, якія падтрымліваюць расійскую ўладу. Другі пункт. Беларусь поўнасцю эканамічна і палітычна залежыць ад Расіі, а нерухомасць і вытворчасць масава пераходзіць пад кантроль грамадзян Расіі. Наступны. 24 лютага 2022 году Расія пад выглядам гэтых званых вучэнняў выкарыстала тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну. Вучэнні «Саюзная рашучасць-2022» офіційна праходзілі у перыяд з 10 по 20 лютага 2022 года на тэрыторыі Беларусі. Расійскія войскі павінны былі пакінуць тэрыторыю Беларусі 20 лютага. Все, кропка. Але гэтага не адбылося, і такім чынам расійскія войскі цягам яшчэ 4 дзён спакойна сцягвалі ваенную тэхніку да межаў Украіны. Не ведаць аб гэтым Лукашенко не мог. Расія забавязана была вывесці войскі з гэтых званых вучэнняў, а кіраўнік акупацыйнай адміністрацыі са сваімі халуямі не прыняў ніякіх крокаў, каб перадухіліць самую маштабную вайну ў сучаснай гісторыі. Наступны пункт. Сёння тэрыторыя Беларусі і нашыя грамадзяне выкарыстоўваюцца для вытворчасці боепрыпасаў, тэхнікі, абмундзіравання і іншага для патрэб расійскай арміі. Наступны. На тэрыторыі Беларусі быў выведзены асабовы склад групы Вагнер, і частка гэтых людзей да гэтага часу знаходзіцца там. Да гэтага часу на палігонах Беларусі праходзіць падрыхтоўку ВС Расіі. Наступны. 30 жніўня 2024 года Лукашенко, будучы кіраўніком акупацыйнай адміністрацыі, атрымаў вышэйшую ўзнагароду свайго гаспадара Расіі, ордэн Андрэя Першазванага, які выдаецца толькі за выключныя заслугі, якія спрыяюць роспіту, велічы і славе Расіі, забеспячэнню яе нацыянальнай бяспекі і суверэнітэту. А 12 снежня 2024 года Бастрыкін уручыў Лукашенку медаль за вернасць службоваму абавязку, што ў чарговы раз падкрэслівае, у чых інтарэсах працуе дыктатар. Наступны пункт. Існуе пагроза таго, што Расія размясціла на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь ядерную зброю і цалкам кантралюе. Так, пункты скончылись, працягваю свой пакет. Мы ўжо назіралі і назіраем падобнае ва ўкраіне, дзе праз інтэрвенцыю часткі ўсходу Украіны зараз вядзецца шырокамаштабная вайна. Гэтая краіна прайшла праз інтэрвенцыю, гібридную форму акупацыі з 2014 года по 2022 год. І на сёння амаль 25% тэрыторыі краіны знаходзяцца пад класічнай акупацыяй. Падобнае мы зараз назіраем у Малдове і Грузіі, дзе Расія выступае інтэрвентам і акупантам, пакольку парушыла суверэнныя межы гэтых краінаў: Абхазія, Паўднёвая Асетія, Прыднестров'е. Краіны знаходзяцца па факце пад гібридным уплывам краіны-інтэрвента. Непрыхаваны пачатак інтэрвенцыі Расіі і Беларусі адбыўся яшчэ ў далёкіх 90-х. У 1996 годзе адбыўся другі рэферэндум, які выклікаў палітычны крызіс у Беларусі. Рэферэндум аб змяненні рашэння Канстытуцыі, якое пашырала паўнамоцтвы прэзідэнта і змены тэрміну кіравання. Беларуская апазіцыя выступіла супраць, што правяло да крызісу і абвастрэння ў адносінах з парламентам. Для вырашэння крызісу ў Мінск прыбыла дэлегацыя з Расіі, якую узначальваў тагачасны прэм'ер-міністр Віктор Чэрнамырдзін. Было заключено пагадненне, у якім Лукашенко адмяняў свае ўказы, якія дэкларавалі юрыдычную абавязковасць вынікаў рэферэндуму. А Верховны Савет адклікаў з Канстытуцыйнага суда і спыніў справу аб парушэнні прэзідэнтам Канстытуцыі. Пагадненне было парушана. Лукашенко распусціў Верховны Савет і змяніў яго на двухпалатны парламент, падкантрольны яму. А 23 лістапада 1996 года Лукашенко заявіў аб абавязковасці рашэнняў рэферэндуму. Многія дзяржавы і міжнародныя органы не прызналі афіцыйныя вынікі рэферэндуму і аб'явілі іх незаконнымі. Расія жыве па прынцыпе «калонія не мае права развівацца», але Расія вораг. І мы не калонія. Беларусь еўрапейская краіна і павінна быць у кластары цывілізаваных суседзяў. Прызнанне інтэрвенцыі, а далей і ўсталяванне новай формы гібриднай акупацыі краінай-інтэрвентам Расіі на міжнародным узроўні па сітуацыі ў Беларусі можа прывесці да якасных пазітыўных наступстваў для нашай краіны і міжнароднай супольнасці. Вось некаторыя з магчымых пазітыўных наступств. Першае. Абарона суверэнітэту Беларусі. Грамадзяне Беларусі
адзіная крыніца ўлады і носьбіт суверэнітэту, адзін з інструментаў абароны суверэнітэту, прызнанне інтэрвенцыі і адпаведная рэакцыя і беларусаў, і міжнароднай супольнасці. Другое, прызнанне правоў Беларусі на самаабарону. Згодна статуту ОАН мы маем права на самооборону. Да нас пытанне, чаму мы яшчэ не запустили гэты працэс, але я сёння тут ровно дзеля гэтага. Я даважу да грамадскасці, што Беларусь перадусім, і мы выкарыстоўваем кожную магчымасць. Трэцяе, судовы пераслед на міжнародным узроўні. Хто датычны да інтэрвенцыі, хто спрыяў інтэрвенцыі, хто падтрымліваў краіну-агрэсар, павінен адказаць за зламаны лёс мільёнаў. Чацвёртае, палітычная і дыпламатычная ізаляцыя краіны-агрэсара. Нам патрэбна дабівацца немагчымасці краіны інтэрвенту ўплываць на палітычныя, эканамічныя, ваенныя рашэнні ў Беларусі. Пятае, падтрымка палітычных дэмакратычных сіл і рэформаў у Беларусі. Цяпер я прывяду неаспрэчныя факты на карысць інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь. Палітычная інтэрвенцыя, дамовы ў рамках саюзнай дзяржавы, краіны ў Канстытуцыю 1995 года, 96 года, 2004, 2022. Военные интервенции, войсковые базы РФ на территории Беларуси, суместные войсковые вучения и присутность российских войск, контроль поветренной просторы Республики Беларусь и військовый контроль с боку РФ. Экономичная залежность, залежность от энергоресурсов и кредитная залежность с необходимостью рекрупстаризации державного долга. Пагроза развязывания громадской войны при поддержке режима РФ. Амбассадор РФ у Беларуси Борис Грызлов заявил, что Россия окажет допомогу Беларуси в протестов после президентских выборов 2025 года. Информаційны і медыйны ціск, выкарыстоўванне і агрэсіўная прапаганда, моўная асіміляцыя, русіфікацыя, культурная экспансія і іншае. Міграцыйны крызіс. Міграцыйны крызіс на мяжы Польшчы, Літвы і Латвіі з боку Беларусі адбыўся яшчэ ў 2021 годзе і застаецца адной з найбольшых бяспечных і гуманітарных праблем для краін Балтыі і Польшчы. Дакладна вядома, што дастаўкай гэтых званых мігрантаў займаецца Расія. Удзел у вайне супраць Украіны ў 2022 годзе Расія выкарыстала тэрыторыю Беларусі для пачатку ваеннай аперацыі ва ўкраіне, што сведчыць пра прамы кантроль над вайсковай інфраструктурай краіны. Спадарства, лічу важным для дальнейшей працы ініцыяваць галасаванне ў рамках Координацыйнай рады па пытаннях прызнання інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь. Ініцыяваць галасаванне ў рамках Координацыйнай рады по пытаннях прызнання новой формы гібриднай акупацыі. Скептикам адносна правамоцнасці ўвядзення новых тэрмінаў нагадаю, што, напрыклад, паняцце геноцид упершыню ўзнікла, яго, дарэчы, увёл беларус, нараджэнец у Беларусі Рафаэль Лемкін. Дык вось, з'явіўся гэты тэрмін ажно ў 1944 годзе. І зараз гэта норма, замацаваная канвенцыяй. Але гэта не сведчыць, што да таго часу не было геноцидных войнаў. Прыйшоў час вызначыць інтэрвенцыю і запрапанаваць свету новы генезіс. Тэрмін гібридная форма акупацыі. Гібридная форма акупацыі ў рамках міжнароднага права дае магчымасць блокировать на самом пачатку любы намер вынішчыць этнос праз гібридную форму, напрыклад, легальное прызначэнне акупацыйнай адміністрацыі, узброеныя канфлікты на падставе ісконнай мовы і іншае. Я настойваю на неабходнасці давесці да кожнага, што суверэнітэт Беларусі не толькі за статутам ААН і за кожным сумленным грамадзянінам Беларусі. Беларусь перадусім, дзякуй за ўвагу і жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй вялікі, спадар Александр. Пачынаем пытанні. Калі ласка, падымайце руку, калі хацелі падрэагаваць на выступ спадара Александра. Спадарства, не саромцеся. Ёсць рука, Ліза, калі ласка. Александр будзе другі, Ліза першая. Ліза Прокопчык, Моладзева наступ. У мяне некалькі пытанняў, насамрэч, калі не акранацца як бы сутнасці дакумента, то пытанне, напэўна, першае такое, навошта пішацца такая заява, то бачу нейкага уплыву гэтай заявы для унутры палітычнай сітуацыі ў Беларусі.
і бачу негатыўныя наступствы для знешнепалітычнай як бы Ну, давайте сітуацыі. У тым поступово. сэнсе, Давайте поступово пытанне я буду адказваць. Першае пытанне ўсё ж таку якое? Дзеля чаго ўвогуле гэты праект? ну так, якая як бы мэта, што Мэта. мы можам дасягнуць, як бы, калі мы прымем гэтую заяву? Я зразумеў. Глядзіце, дзякуй за пытанне, па-першае. Глядзіце, вайна скончыцца ў любым выпадку. І з цягам часу падымецца пытанне Беларусі, па які бок яна была. Я ведаю, што ў Верховнай Рады Украіны ёсць два законапраекты, дзе Беларусь альбо акупавана, ну, ці пад уплывам Расіі, ці яна выступае як саагрэсар. Дык вось, каб не плаціць кантрыбуцыі і рэпарацыі, мы можам прыняць тое, што Беларусь акупавана. Яна так, я згодны, не трапляе пад тэрмін класічнай акупацыі. Але, гаспадарства, тут я хочу звярнуцца да ўсіх, разумееце, тэрміны, якія былі заснаваны ў 19-20 стагоддзі, яны не заўсёды могуць падысці до 21-го стагоддзя. Мы бачым, які моцны ўплыў зараз мае Расія на Беларусь і да чаго гэта прыводзіць. Я у сваім законапраекце спрабаваў патлумачыць і вось зачапіць кожны такі момант. Ось. Ну, калі так коротенько, калі падымецца пытанне Беларусі, то хацелася б, каб усё ж таку людзі не былі адказныя за тое, што не хацелі. Ну, ось тут у меня якраз моє другое пытанне было звязана з кантрыбуцыямі, рэпарацыямі, як бы патэнцыйнай мірнай дамовай, тому што, як мне падаецца, я не экспертка, але все ж таки кантрыбуцыі, рэпарацыі гэта частка мірнай дамовы, так, хто каму што павінен за тое, што адбылося. І вось тут у меня такая, ну, не ведаю, перадасцярога, што калі мы кажам, што Беларусь была ўвесь гэты час акупаваная, ці будзе ўвогуле тады Беларусь, ці беларускае прадстаўніцтва прымаць нейкі ўдзел у гэтых мірных перамовах. Таму што, ну, Беларусь сапраўды з'яўляецца, як бы, нават калі не актарам паўнавартасным, так, але пэўным бокам у гэтым канфлікце. І так, я тут просто, як бы, прапаную трошки далей пра гэта падумаць. І я адразу тады задам пытанне, ці плануецца ў такім выглядзе прымаць гэтую заяву, ці гэта проста вось тое пытанне, якое вы агучылі, што там мы прызнаем інтэрвенцыю Расіі ў Беларусь. Ці гэта вось мы той тэкст заявы, які чыталі, які на канале вісіць, гэта вось тое, за што мы будзем галасаваць. Ну, глядзіце, я ўвогуле разбіў на два, таму што я яшчэ раз, я разумею, што Беларусь не трапляе пад класічную акупацыю. Таму я разбіў на два пункты. Першы, гэта прыняццё інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь. Як па мне, гэта факт. Ну, ось. Я прапаную за гэта прагаласаваць, ну, хаця бы вынесці на галасаванне, ці цікава гэта тэма ў Коордынацыйнай радзе. Другая будзе увесці новы тэрмін – гібридная акупацыя. І я прывожу таксама факты, чаму Беларусь можа трапляць пад гэта. Але такога яшчэ самога тэрміна не мае, таму мне трэба, я б нават сказаў, падтрымка Коордынацыйнай рады, што калі беларусы зацікаўлены ў гэтым, да, то тады можна працаваць далей. У мяне ёсць і рэзалюцыя, проста я яшчэ не скідаў яе ў сакратарыят, як яно будзе выглядаць усё. Дзякуй вялікі. Я хацела паправіць, што мы ўвесь час блытаемся ў паняццях. Мы выкарыстоўваем словы заява, дэкларацыя, законапраект, рэзалюцыя, і ўсё гэта розныя дакументы, а тое, што мы бачылі, гэта хутчэй тлумачэнне да нейкіх тэзісаў. Ну так, глядзіце, насамрэч, мне цікава тое, што як адрэагіруе на гэта Коордынацыйная рада. Тобто, пра інтэрвенцыю асобна і ці вартыя мы уводзіць новыя тэрміны. Як лічаць чальцы Коордынацыйнай рады? Ёсць гібридная акупацыя ці не мае? Ёсць інтэрвенцыя ці не мае? Дзякуй вялікі. У нас наступныя яшчэ 3 рукі. Першы Александр Клачко. Калі ласка. Мікрафон выключаны. Дякую. Вітаю усіх. Перша, сама ідэя, яку выдвигае, прасоўвае Александр Наукович, цалкам мне пасуе, і я падтрымліваю гэтую ідэю. Я лічу, што нам, беларусам, трэба вызначыцца
ну, в якім стані зараз знаходиться наша країна. Або калі гэта не зробім мы, за нас гэта зробяць іншыя краіны. Хочам мы гэтага ці не хочам, і без нашага ўдзелу. А тое, хто мы, суагрэсар, як адзін варыянт, як Александр уже казаў, альбо мы знаходзімся пад гібриднай акупацыяй, падвергліся інтэрвенцыі з боку Расіі. Мне больш пасуе, і я лічу шчыра, што у прыватнай беседзе я магу сказаць, што Беларусь наогул акупавана, да? Але я разумею, што ёсць міжнароднае права, і там можна падымаць пытанне о статусе гібриднай акупацыі і ўвядзення такого паняцця. Я лічу, што гэту прапанову трэба разглядзець больш дэтальна з кропкі гледжання нарматыўных міжнародных правовых актаў. Вось, і удакладніць у некаторых момантах, і пасля гэтага вынесці на галасаванне нашай Кацэрнай Рады. Прызнанне Беларусі, знаходзішся пад гібриднай акупацыяй, пад інтэрвенцыяй Расіі, адкрывае нам шмат магчымасцей. Таму што пытанне ў мяне зараз па Александру Навуковічу: хто ён для сусвета? Тэрарыст, які змагаецца супраць суверэннай дзяржавы Беларусь, ці чалавек, які намагаецца яе вызваліць? Вось гэта галоўнае пытанне, на якія я шукаю адказ. І гэта ініцыятыва дапаможа вызначыцца з гэтым тэрмінам. Хто такі добраахвотнік, беларускі добраахвотнік Александр Навуковіч? Дзякую. Дзякую, вялікі спадар Александр. Наступная рука у спадара Михаіла Кірылюка. Перадаю мікрафон, калі ласка. Добрый день, шановне спадарства. Цікавая заява, я яе падтрымліваю па сутнасці. Па-першае, мне здаецца, што самае галоўнае, яна адлюстроўвае фактычны стан рэчаў, да? Ужо потым можна абмяркоўваць, ці гэта карысна, ці не карысна. Па-першае, трэба вызначыцца, мне падаецца, ці гэта праўда, ці не. І калі вось аналізаваць існуючы стан рэчаў, то мне, як праўніку, здаецца, што, на жаль, яна адлюстроўвае, да? Калі б мяне папрасілі падрыхтаваць дадатковыя аргументы у карысць гэтай заявы, я б сказаў бы, што ёсць яшчэ такі тэрмін, як каланізацыя, які досыць папулярны ў Еўропе і ў Амерыке, і змаганне каланізаваных народаў за сваю будучыню і незалежнасць — гэта, тренд апошніх стагоддзяў, да, можна там успомніць апошнія, там, напрыклад, там медыйныя выступы у парламенце, мне здаецца, Новай Зеландіі. Вось, і ўвогуле гэта тренд і для Афрыкі у тым ліку. І мы, мне здаецца, маем поўнае права казаць, што ў нас каланізацыя беларускіх зямель як аргумент з расійскага боку ідзе нават не з 91-го года, там не з 94-го, бо гэта так трохі дзіўна выглядае. Вось мы аб'явілі незалежнасць, і ў які час, да, мы сталі залежнымі ад Расіі. Каланізацыя беларускіх зямель, мы можам казаць, ішла з 1795 года, з таго момента, як беларускія землі, які знаходзіліся ў складзе Рэчы Паспалітай, былі анексаваны Расійскай імперыяй. Да? Потым мы былі ў складзе Савецкага Саюзу, дзе таксама беларуская нацыя вынішчалася. Гэтаму ёсць дакументальнае пацверджанне, той же 37-й год, 39-й, калі вынішчаліся беларуская культура, беларускія паэты. І далей. Гэтаму дастаткова фактычных доказаў. І калі мы праводзім такую гістарычную лінію, то у нас, мы бачым цалкам лагічную сітуацыю. Вось у нас наступіла некалькі год незалежнасці, і потым палітык, які з самага пачатку казаў, што яго палітычны курс — гэта аднаўленне сувязяў з Расіяй, ён зрабіў усё, што ён казаў. Да? І тут добра вельмі вызначаная роля дамовы саюзнай дзяржавы 1999 году, да, якая замацоўвала залежнасць эканамічную, ваенную, палітычную, дыпламатычную. Да? І вось гэта таксама веха каланізацыі, і змяняўся статус беларускай мовы ў 96-м году на незаконным рэферэндуме. Таксама элемент каланізацыі. Што датычыцца змены тэрмінаў, я таксама падтрымліваю
бо у нас там некалькі год назад і не было такога агульнаўжыванага тэрміна гібридная вайна, а зараз ён агульна ўжываецца. Вось там не так даўно у нас казалі, што няма шанса прыцягнуць Лукашенка да адказнасці ў міжнародным крымінальным судзе, а зараз вось нават і ўрад Літвы ў гэтым больш перакананы. Таму у мяне хутчэй зварот да усіх дэлегатаў каардынацыйнай рады, калі нехта бачыць нейкія сур'ёзныя абгрунтаваныя аргументы супраць гэтай заявы, то, напэўна, самы час іх агучыць. І што яшчэ? І гэта вельмі важна таксама адзначана, што гэта паказвае статус беларускіх камбатантаў, якія зараз ваююць у Ўкраіне, да? Хто яны з боку міжнароднага права. Калі у нас будзе прызнанне вось гэтага дакумента на нейкім там дэкларатыўным, палітычным узроўні, калі мы хацім, каб больш людзей ваявала у ВСУ супраць расійскага войска, ну тады ў нас ёсць што сказаць, да, што вы па міжнароднаму праву не тэрарысты, вы афіцыйна змагаецесь за незалежнасць сваёй дзяржавы, якая акупавана, каланізавана, праз сотні год вынішчалася мова і культура, і вы маеце гэта права. Ці вы тэрарысты, да, якія вы нападаеце на законна выбраную ўладу. Гэта таксама важны вадараздзел. Нават калі не атрымаецца, я лічу, што гэта той напрамак, у якім можа быць ёсць сэнс паспрабаваць. Вялікі дзякуй. Дзякуй, вялікі спадар Міхаіл, і слово перадаецца спадару Паўлу Мар'еўскаму. Вітаю, сябры. Я хацеў падтрымаць Александра Наўковіча Лахвіча, які зараз знаходзіцца ва ўкраіне і адстойвае незалежнасць Украіны. Сур'ёзнае пытанне, і калі мы раней з Александром абмяркоўвалі гэты законапраект, які ён падрыхтаваў, у мяне былі сумневы, бо у мировой юрыспрудэнцыі няма такога прыклада і такога тэрміна, як гібридная акупацыя. Але калісьці не было такога і як геноцид, такога пытання, як геноцид. Таму штосьці прыходзіцца рабіць упершыню. І калі мы будзем першыя, то нам за это будзе павага. Наконт таго яшчэ хацеў сказаць, што не так даўно Медведзеў казаў пра тое, што трэба ўключаць у состав России нейкія суседнія краіны, і не за гарамі будзе паўнамаштабная акупацыя Беларусі. І таму тое, што робіць Александр Наўковіч, мне ён больш знакомы як Лахвіч, я цалкам падтрымліваю і лічу гэта такім сур'ёзным накірункам, і прашу усіх сябраў каардынацыйнай рады падтрымаць яго законапраект. Дзякуй. Дзякуй, спадар Павел. Я б хацела таксама адкаментаваць, трымала руку. Я думаю, што ў Каардынацыйнай радзе не будзе людзей, якія скажуць, што Беларусь не знаходзіцца пад, стаўце патрэбнае слово, Расіі, акупацыі, каланізацыі, інтэрвенцыі, уплывам, каму што падабаецца. Так? Гэтыя дэбаты пачаліся яшчэ 2 гады таму. Як гэта называць? Менавіта таму, што тая форма гібриднай акупацыі, якую, мне падаецца, яшчэ ад пачатку вайны пачалі публічныя людзі выкарыстоўваць у медыа, што гэтая форма не зафіксаваная нідзе юрыдычна на сённяшні дзень. І ў пэўны момант я тут хачу звярнуць вашу увагу на тое, што кажа спадар Міхаіл Кіралюк. Менавіта эксперты, тыя людзі, якія з'яўляюцца экспертамі Еўрапейскага звязу, амерыканскіх інстытутаў, беларускія эксперты, якія ўваходзяць у гэтыя колы і да якіх прыслухоўваюцца, прыйшлі да вось гэтага слова каланізацыя.
Мне тут было б на гэтым моманце цікава паглядзець і параўнаць ваш, ну вось, узяць два тэрміны: каланізацыя і гібридная акупацыя, які вы прапаноўваеце. Ці гэта раптам не будзе тое самае, ці мы як бы не пераназавем існуючы тэрмін, так? А калі не, то я падтрымаю як бы новую тэрміналогію, так, калі гэта варта таго. Пытанне, якое заўсёды яшчэ ўзнікала ў гэтых дыскусіях, гэта калі мы прызнаем Беларусь пад акупацыяй, ці мы такім чынам не пазбавім Лукашенка адказнасці. Ці калі прыйдзе час суда, не будзе за ўсё, што рабіў, ну, то бок, ці не дадзім мы яму магчымасць сказаць: а я быў пад акупацыяй, я нічога не вырашаў, і я ні ў чым не вінны. Вось гэта заўсёды было пытанне. Ну, як бы, я не ўпэўнена, што мы маем на гэты адказ, але, калі ласка, таксама звярніце на гэта ўвагу. Спадар Юрый Гапарэвіч, перадаю мікрафон, калі ласка. Дякую вялікі. Насамрэч, хацеў бы пачаць з тэрмінологіі. Калі мы называем это законопроектам, то ён мусіць мець адпаведныя характарыстыкі, якія ўласцівыя законопроектам, ну і пэўную працэдуру падрыхтоўкі, праходжання узгадненняў і прыняцця. Тут маецца на ўвазе таксама, я бачу вялікую патрэбу і дадатковай экспертызы. Але, ну, нават першыя крокі тут яшчэ варта будзе зрабіць. Таму той дакумент, які мы маем на разглядзе, хутчэй адносіцца да катэгорыі заявы. І, ну, калі аўтары пагаджаюцца, ў такім выглядзе можа на сёння існаваць. І трошкі па змесце і па магчымых наступствах. Вот уже это пытанне прагучала, але, канешне, хацелось бы больш дакладна даведацца, якія могуць быць наступствы ад прыняцця падобнай заявы у сённяшнім часе, скажем, калі это будзе рашэнне Координацыйнай рады, і у перспектыве наступны перыяд, я так разглядаю, правядзення мірных перамоў па Украіне, і наступны яшчэ перыяд у перспектыве змены ўлады ў Беларусі. І што тычыцца перыяда правядзення перамоў па Ўкраіне, ну, на сёння не выглядае, што ёсць нейкі адназначны сцэнар гэтых перамоваў і як будуць выглядаць пазіцыі бакоў. І мне падаецца, што в сітуацыі, калі будзе міжнароднае прызнанне Беларусі як акупаванай тэрыторыі, і перамовы будуць праходзіць пры моцнай пазіцыі Расіі, а такі сцэнар выключаць нельга, гэта значыць, што пра лёс тэрыторыі, на якой знаходзіцца Рэспубліка Беларусь, будзе клапаціцца ці адказваць той, хто там ажыццяўляе эфектыўнае кіраўніцтва і прадстаўляць інтарэсы гэтай тэрыторыі. Ну, у дадзенай сітуацыі мы прыняццём падобнага рашэння даем права прадстаўляць інтарэсы Расійскай Федэрацыі як той краіне, якая ажыццявіла акупацыю тэрыторыі Беларусі. Ну, можа быць, я тут памыляюся, і аўтары мяне паправяць. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Спадар Александр, мабыць, вы хацелі падрэагаваць ужо, і мы далей бы перайшлі да наступных пытанняў. Мне адказаць на пытанне? Да, дзякуй. Я просто вы пытанне за пытаннем. І, ну, так, укуся пытанняў не было у Клочко, Маіевскага, таксама дзякуй за падтрымку, хлопцы. Так, наконт вашага пытання, що можа Лукашенко пазбегнуць адказнасці, нет, менавіта ў сваім праекце, назовем праект, я падкрэсліваю, што гэта прадстаўнік акупацыйнай адміністрацыі, стаўленік Кремля, ну, калі на то пайшло. І ён робіць усё дзеля таго, каб вынішчыць усё беларускае. І за гэта ён панясе адказнасць. Я думаю, адказаў коротенька. Наконт наступстваў у той ці іншы бок, ну, спадарства, тут трэба зразумела, што несці нейкія рызыкі, усё прадугледзець немагчыма. Я шчыра, калі пісаў гэты праект, я веру ў лепшую будучыню. Тобто,
Может быть, американцы не погодятся с таким термином, потому что мае месца быть и их краина себе поводила по дачыненню іншых краінаў. Але я не представляю тут цікавасць Америки, я представляю тут зацікаўленасць беларусаў. Вось. І насамрэч ужо прагучала, што некалькі год мы тупчымся на месцы і не можам неяк гэта назваць. Так давайте пачнем хаця бы вось з гэтага галасавання, ці цікава гэта, і будзем працаваць разам. У мяне ёсць міжнародныя спецыялісты, у мяне ёсць юрысты, адукаваныя ў Беларусі, каманда, якая мне дапамагае. Ось. І калі я пабачу, што Коордынацыйнай радзе цікава разгледзець інтэрвенцыю России у Беларусі і новую форму гібриднай акупацыі, я скіну і рэзалюцыю, і будзем весці працу. Дарэчы, хто захоча, можа дапамагаць. Я ведаю, што у Коордынацыйнай радзе ствараюцца працоўныя групы. Дякую вялікі. Ліза, цябе ўжо другі раз. Так, але мне короткая прапанова, просто нават адказваць не трэба. Я ўжо, дарэчы, Андрэй Егоров агучыў, што можа нехта ведае, можа ўжо ёсць нейкія акадэмічныя групы, якія даследуюць гэта, можа ўжо ёсць нейкія нават напісаныя даследаванні наконт гэтых тэрмінаў увогуле і наконт сітуацыі. Я разумею, што як бы сітуацыя даволі новая як бы у гісторыі. Вось. Таму што так можна зрабіць такое там гучную палітычную заяву, але, як я і казала, пакуль не вельмі зразумела, які сэнс, таму што мы не разумеем пакуль наступствы, мы іх нават не прааналізавалі. Дзякую Ну, я вялікі. скажу, я ўсё ж таки за тое, каб пачаць. Ёсць там праца, не мае працы, гэта не сведчыць аб тым, каб я просто, ладно, давайте пачакаем кагосьці, альбо пашукаем, хто за нас гэта зробіць. Я канкрэтна прапаную, што я можу гэтым займацца. У вас ёсць выбар, за ці супраць. Я гэта пакуль бачу так. А наконт наступстваў пабачым. Я думаю, што сусветнае суспільства адрэагуе абавязкова. Ўсё ж таки гэта новы тэрмін. Дякую вялікі. Спадар Александр Кнурович, вам слова. Дзень добры. Па-першае, я падтрымаю спадара Егорова ў тым сэнсе, што ўсё ж такі пытанне нейкіх фармулёвак, гэта пытанне экспертнае. Мне вельмі падабаўся артыкул на гэту тэму Екатерина Дайкала і Артём Шрайбман. Яны пісалі на нейкіх падставах, што не можа быць сённяшняе становішча апісана як акупацыя. То бок мне здаецца, што гэта ўсё ж такі экспертная сфера. Гэта першае. Другое, я сёння не весь вечар, але астатнія паўгадзіны чую, і все баяўся пачуць тое, што трэба зняць адказнасць беларускага грамадства за тое, што адбылося. І адзін раз я, на жаль, гэта пачуў. Я пачуў у такіх цэлях прыняцця гэтага дакумента тое, каб Беларусь не апынулася ў стане краіны, якая выплачвае рэпарацыі ў краіне. Мне здаецца, гэта вельмі шкодная прапанова, таму што, канешне, Лукашенко вораг. Але калі мы себе запытаем, якая частка краіны, якая частка грамадства падтрымлівала вось такія вельмі цесныя суадносіны з Расіяй у сярэдзіне, у канцы 90-х, мы шчыра адкажам, што гэта была большая частка грамадства. І калі мы сёння запытаем, якая частка грамадства падтрымлівае расійскі бок у агрэсіі супраць Украіны, то суадносіны падтрымкі Расіі і Украіны будуць 3:1. То бок беларускае грамадства зараз унутры краіны, яно хворае. І для таго, каб яно апынулася ў стане здаровай нацыі, патрэбна, каб яно прайшло і праз прызнанне ўдзелу ў акупацыі менавіта суб'ект як краіна Беларусь удзельнічае в акупацыі. Гэта першае. І праз прызнанне асабістай адказнасці за падтрымку удзела Расіі в акупацыі, не в акупацыі, а в агрэсіі супраць Украіны. І калі не будзе гэтага працэсу, то мы выйдзем на яшчэ одно кола праз некалькі гадоў. Таму я бы прапанаваў пазбегаць гэтай аргументацыі, што мы павінны зняць адказнасць з беларускага грамадства такім чынам, прызнаючы расійскую акупацыю Беларусі. Дзякую. Дякую вялікі.
Я Давайте я магчым... тады сразу буду отказывать, каб не забыться. Да? Глядзіце, у маім праекце нават тут у сціслай форме я агучваў пункты і ёсць адзін з пунктаў вось судовы пераслед на міжнародным узроўні, хто датычны да інтэрвенцыі, хто спрыяў інтэрвенцыі, хто падтрымліваў краіну агрэсара, павінен адказаць за зламаны лёс мільёнаў. Тобто, зразумела, што не толькі мы, але і мы ў тым ліку будем пасля перамогі Украіны разбіраць пытанне Беларусі. Я не здымаю адказнасць з тых, хто дапамагаў Расіі. Калектыўна, калі ўжо на то пайшло, то вінны ўсе беларусы, нават тыя, якія ўвогуле не галасавалі за Лукашенка ні разу. Чаму? Таму што калі ў 94-м годзе мы калектыўна зрабілі гэтую памылку, то ў 96-м годзе і так далей просто не хапіла моцы яе выправіць. А гэта з-за чаго? З-за таго, што большая колькасць усё задавальняла. І вось тут сваім законапраектам я хочу паказаць, якія наступствы мы ўжо маем з-за адной памылкі 94-го года. Каб такое не паўтаралася, то давайте супынем вось гэтай тэрміналогіі, што можа адбыцца ў будучыні. Я разумею, гісторыя яна зменіцца, але яна і цыклічна. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Вам тут у чаце Ліза Пракопчык, якая адстойвае таксама правы моладзі, намекае, што, па-першае, шмат хто з нас не нарадзіўся яшчэ ў 94-м, а па-другое, тое, што тое грамадства, якое збольшага падтрымлівае на сённяшні момант статыстычна Расію і дзеянні Лукашэнкі, магчыма, не дажыве да рэпарацыі, а сплочваць гэта ўсё патрэбна будзе акурат моладзі. Таму тут нагадваем, што... Гэта злучная заўвага, я тое і маў на ўвазе, што ёсць людзі, якія ўвогуле не ведаюць, там, ну не ведаюць, а нарадзіліся пасля таго, як Лукашенко ўжо узурпіраваў уладу. І калектыўна ўсё ж таку мы ўсе вінны. Вінныя бацькі, якія прагаласавалі, там не падтрымалі і так далее, што не цікавіліся палітыкай, вось зараз будзем ужо цікавіцца. Але ўсё ж таку саму выснову вось наконт пытання Беларусі пасля перамогі Украіны будзем вырашаць усе разам, і мы ў тым ліку будзем казаць свае словы. І я ўпэўнены, што і тая ж Ліза выкажацца абавязкова наконт моладзі. Ну, я думаю, што мы падтрымаем. Паглядзім, гэта будзе яшчэ пасля перамогі. Як вам агулам ідэя перад тым, як прымаць заяву, склікаць экспертнае кола і паслухаць экспертаў? Ведаеце, ужо людзі працуюць, ужо буду шчыры, гэты дакумент ужо пераведзены на некалькі моваў і ён гуляе па Еўропе. Вось, ёсць зацікаўленасць праектам, таму калі мы будзем далей туптацца на месцы, ну, просто гэта гублянне часу. Я не супраць экспертаў, але гэта ўсё будзе ўпірацца ў час. Я сёння ўсё ж таки хацеў бы, каб заўтра ці калі там у бліжэйшы час прайшло галасаванне, я пабачыў зацікаўленасць каардынацыйнай радзе і зразумеў, што мне з вами у адным шляху. Вось. Калі гэта будзе адыходзіць на некаторы час, у мяне няма часу забаўляцца. Неяк так. Вельмі шкада, што вы не далучылі нас да працы на этапе распрацоўкі, і калі гэтыя экспертныя дэбаты адбываліся і ставіліся нас перад досыць ультыматыўным фактам на не вельмі добра падрыхтаваным дакуменце, які створаны граматычна неправільна, шантажуеце нас галасаваннем за адзін дзень, і што гэта паўплывае на вашы ўражанні пра тое, як мы насамрэч ставімся да Расіі, хаця гэта можа быць проста ўражанні пра дакумент, які не вельмі добра складзены. Дзякуй вялікі. Гаспадар Міхаіл Кіралюк. Ну, мне падабаецца, што у нас такое сутнасці абмеркаванне пайшло. Вось хацеў бы коротко адрэагаваць на заяву паважанага гаспадара Александра Кныровіча пра тое, што ў 3 разы больш за Расію беларусаў, чым за Украіну. Мне здаецца, часткова вы правы у тым, што ёсць значная частка грамадства Беларусі, якая падтрымлівае расійскую агрэсію, і гэта наша бяда.
Але я бачу іншую сацыялогію, што толькі 3% беларусаў згодны прымаць удзел у вайне. І мне здаецца, што самая лепшая сацыялогія зараз гэта фактычны удзел сваімі дзеяннямі, да, бо мы, калі б сапраўды 2/3 ці 3/4 беларусаў былі гатовыя ісці ваяваць за Расію, ну мы бачылі б гэтых добраахвотнікаў. Мы іх не бачым столькі. Мы бачым, што ёсць некалькі сотень ці некалькі тысяч беларусаў, якія воююць за Украіну, але не бачым, каб прапаганда Расіі или Беларусі педаліравала там десяткі тысяч добраахвотнікаў з Беларусі, якія воююць за рускі Донбас і там беларускі край трыедзінага народа. Мне здаецца, у іх няма ні адной прычыны гэта хаваць. Таму мне здаецца, што гэтая сацыялогія, яна ўсё ж такі не такая зврочная. Ну і наконт адказнасці Александра Лукашенка у выніку прызнання там Беларусі часткова акупаванай, ну ўсё ж такі такія прыклады ёсць. Мне здаецца, што адказнасць кіраўніка акупаванай адміністрацыі на мае месца, да, і праз банальны беларускі крымінальны кодекс, праз тое, што падпарадкаванне заведама крымінальнаму загаду не вызваляе ад адказнасці, ну спроба выйсці з адказнасці, яна пераадольваецца. Вось, таму я падтрымліваю прапанову аб нейкім такім больш грунтоўным, экспертным, шырокім абмеркаванні. Я думаю, што ў выніку павінна нарадзіцца нешта у тым или іным выглядзе, ці то будзе каланізацыя, ці акупацыя, але любы дакумент, які будзе падкрэсліваць вымушаны характар удзела Беларусі ў вайне і залежнасць Беларусі у гэтай сітуацыі, мне здаецца карысным, ну хаця б таму, што, напрыклад, можна будзе абгрунтоўваць неабходнасць, чаго мы просім, напрыклад, прыняцце нейкіх мер не ў адносіны толькі да беларускіх асобаў, але ў датычанні расійскіх асобаў, якія таксама несуць адказнасць за тое, што адбываецца зараз у Беларусі. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Александр Клачко. Я бы хотел задать Александру Науковичу такое пытанне. Саня, ты мне подкажи, Александр, ты мне подкажи, калі ласка, якое пытанне ты сёння плануеш вынесці на галасаванне? Каб просто мы разумелі, аб чым зараз размова ідзе. Мікрафон выключаны. Да, дзякуй. Два пытання. Ці зараз ініцыяваць галасаванне ў рамках Координацыйнай рады па пытання прызнання інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь. Гэта першае. Другое, ініцыяваць галасаванне ў рамках Координацыйнай рады па пытаннях прызнання новай формы гібриднай акупацыі. То бок без дакументаў, проста апытанка такая, так, па двух пытаннях? Так, і да, я пачуў людзей, што трэба больш экспертныя імёны. Ну, да, я не юрыст, таму вось гэтую апытанка, яна даст, ну, як мінімум мне, маёй камандзе, рух наперад, зацікаўленасць Координацыйнай рады, і ці мы працуем разам. Ось, калі у вас ёсць прапановы якіх-небудзь таксама працоўных груп, экспертаў, ну ось, конечно, я не супраць. Зразумела, дзякуй вялікі. Ці хтосьці яшчэ хоча штосьці дадаць? Тады наколькі... Можна я? Я больш да вас, я дзесьці, напэўна, вас раззлаваў сваімі ультыматумамі. Я хачу, ну, патлумачыць, просто часу не мае, гэта першае. По-другое, я не юрыст. Каб я быў юрыст, да, міжнароднік, я б тады распрацаваў бы і больш была даказальная база. Па-трэцяе, я як звычайны чалавек, беларус, вось мне цікава, чаму гэта стаіць на месцы ўжо столькі год.
насамрэч, вось чаму. Ось, тому вось я і спяшаюсь. Я скажу, вось мне, каб зрабіць першы крок, мне трэба вось падтрымка Коордынацыйнай рады, або опірацца на гэта. Таму што калі ідзеш у міжнародныя інстытуты, калі цябе не падтрымліваюць беларусы, што мы акупаваны, ці Расія інтэрвент Беларусі, то як можна туды ўвогуле ісці? Я думаў, што вось як будучы парламент, Коордынацыйная рада, гэта і ёсць щось беларускае, дзе мы маем права прымаць законы. У мяне ўсё. Я тут патлумачуся таксама, чаму так зарэагавала. Усе дакументы, якія мы прымаем, гэта нашы такія крокі, за якімі яшчэ стаіць таксама вялікая праца, тое, што вы агучваеце, што каб кудысьці ісці, з кімсьці пра штосьці размаўляць, патрэбна нейкая база і падтрымка. Але тыя, з кім мы размаўляем, не толькі базуюць сваё меркаванне на тым, што заявіла Коордынацыйная рада, і шчыра кажучы, для большасці з іх мы рэдка проста словамі Коордынацыйная рада штосьці з сябе ўяўляем. Так, то бок, нашмат больш гэтыя людзі будуць прыслухоўвацца міжнароднага ўзроўню экспертаў, прафесуру і тых экспертаў, якія наўпростава кансультуюць урады. Так. І яны гэтым пытаннем таксама займаліся, і мала таго, сярод іх ёсць беларусы. Што для нас вялікае шчасце, што столькі беларускіх дактароў навук існуе ў свеце. На жаль, яны вымушаныя былі выехаць з Беларусі, каб працягваць сваю адукацыю за мяжой, але на шчасце ў іх склаліся кар'еры за мяжой, і яны маюць часта вялікі ўплыў. І вось гэтыя людзі будуюць свае кансультацыі на базе юрыдычных ведаў, навуковых ведаў, на базе экспертных дыскусій і ўсяго таго, што адбываецца. Мы можам мець з імі кантакт, мы можам ініцыяваць такія дыскусіі, мы можам да іх прыслухоўвацца, а можам і не прыслухоўвацца. Стратэгія, дзе мы прымаем новую фармулёўку сваёй палітычнай волі, яна таксама існуе. Гэта не, то бок гэта не нейкая абсурдная сітуацыя, гэта таксама магчыма тое, што вы прапаноўваеце. І пытанне тут ужо проста якасці самого дакумента, таму што на сённяшні момант ён такім не з'яўляецца, але мы ўжо даведаліся, што мы зараз не галасуем па дакуменце, а галасуем па двух пытаннях проста і гэта окей. Гэта вы выканалі ўсе фармальныя моманты, ёсць 6 чалавек, якія вас падтрымалі, вы прадставілі свае пытанні на Коордынацыйнай радзе, усе фармальныя пытанні, каб выставіць сёння на галасаванне гэтыя два пытанні выкананыя. Калі вы на гэтым настойваеце, сакратарыят сёння паставіць гэтыя пытанні на галасаванне. Калі мы пагаджаемся, што перад гэтым нам патрэбны яшчэ экспертныя нейкія кансультацыі, пра што сёння шмат разоў прагучала, калі вы на гэта згодныя, гэта вашае права і вашае права нам адмовіць у гэтым. Вось. Дзякуй. Дзякуй. Я ўсё ж таку хацеў бы, каб выставілі на галасаванне дзеля будучай працы. Далей. Вось. І абавязкова вас запрашу свою групу, працоўную, экспертаў. Можа, хто-небудзь з Коордынацыйнай рады хоча далучыцца. Але я кажу, для мяне на сённяшні дзень вельмі важна просто зразумець, ці зацікаўлены гэтым праектам. Калі, давайте пофантазируем, сёння пачынаем галасаваць, не набіраем галасы, то аб чым можна размаўляць? А калі набіраем, то я так разумею, што нам у адным шляху, тым больш, што праца зроблена, нейкія факты, довады, я ўсё ж таку падводжу. А там ужо зрабіць якасны законапраект, я думаю, што гэта наша агульная справа. Дзякуй вялікі. Спадар Владзімір Астапенка, я вельмі спадзявалася вас. Дякую. Я, по-перше, з великим задовольненням послухав нашу дискусію. На мой погляд, це вельми добрий шлях. Ось так ґрунтовно підходить до всіх питань, які перед нами стоять. По-друге, я хотів би щиро подякувати Олександру і той групі, яка за ним стоїть, за ту працю, яку вони зробили. Тому що тут можна шмат обмірковувати, розважати про те, як це потрібно, як це сприймається, можна це, не можна. То, чим
плануем займацца, называецца ў свеце прагрэсіўнае развіццё міжнароднага права. І яно ідзе ўжо апошнія 50-70 гадоў. І, як вы ведаеце, на чале этого працэсу стаіць адмысловая камісія міжнароднага права, якая сусветных экспертаў складаецца і прапановвае чалавецтву там праекты міжнародных конвенций, в этом лику по геноциду, это их праца была, да? Згоден со Стасі, что может з ультиматумами тут не треба размаўляць і падыходзіць до такого питання. А прапанова моя такая, каб мець вынік усього этого абмеркавання, давайте паспрабуем вырашыць пытанне аб стварэнні працоўнай групы координацыйнай рады, якая могла бы формально быць створана, долучить до своей працы адпаведных экспертаў з удзелам відавочна Александра і усіх тых актывістаў, якія за ім стаяць. На мой погляд, это не павінна быць ініцыятыва такой прыватнай групы, да? Давайте бюрократычна інституцыянальна подойдем до этого питания. И, на мой погляд, когда мы становче приймаємо решение, а я готов за такое решение голосовать, это и будет отказ Александра на его питання, потрібно это чи ні. Тому, коли ми створимо таку групу у Координаційній раді, коли до цієї групи долучиться, там, не ведаю, офіс Тихановської, об'єднаний переходний кабінет, інші демократичні структури, тому в виніку буде праця колективна там Білоруського демократичного руху. І вона від цього не стане слабішою. І її презентація може бути більш мощнішою. Тому я захочу протягувати цю працю і пайсці праз створення адмысловай групы. Каб Александр не казаў, што ён до сваёй групы нас готов долучыць. Да? Давайте перевернем песочный годинник и почнем отлик с нуля в рамках Координаційної ради. Часу нема, я згоден. І нам треба спішатися. Так що ось моя прапанова, я сподіваюся, що Олександр може її підтримати. Створити адмысловую працоўную групу Координаційної ради для дальнейшей прапрацоўкі этого питання. Дякую. Дякую за обратную сувязь абгрунтоўную. Я вас пачуў, але глядзіце, вы запрапануеце людзям падтрымаць працоўную групу. А ці ёсць заклапочаныя людзі, якія хочуць туды пайсці? Узгадалі і пераходны кабінет і так далей. Ось, ці ёсць гэтыя людзі, дзе яны былі раней? Я не хочу зараз цягнуць коўдру на сябе. Згодны, моя група адпрацавала, гэта не з Координаційнай рады, але калі ёсць людзі, якія хочуць, калі ласка, долучайцеся. Ось. Проект на 16 сторонках я скидал, скороченный я скидал, презентацию зрабіў. Я хотел бы все ж таки, каб мы проголосовали, поглядели, кто за, кто супраць, и на гэтых высновах ужо мы можем ствараць групу з КР. Калі будуць, зноўку, зразумейце мяне, праведзена вялікая праца, ось, а я зноў буду зараз чакаць, ці захацім мы гэта, ці не захацім. Вы правильно сказали, часу нема. Дякую, спадар Владимир. Ну, якось короткая реплика. Я скажу господару Александру, что питання оккупации, гибридной оккупации вздымалося на разных політичних гутарках. Я был свідком того, да, можно сказать, я вел такие гутарки. Еще в 21-22 году, до початку агрессии супротив країни. І не скажу, що його вельми тепло сприйняла мировая супольність, але над этим питанням працювали і юристи-міжнародники, і відповідні спеціалісти. А я кажу про те, що створення групи – це та інституціональна база, на якій вони, можуть з'явитися, можуть не з'явитися. Да? Но мені здається, що коли така працівна група буде, то вони хутче з'являться, чим не з'являться. Дякую. Так, а коли не буде? Ви даєте гарантію, що є люди, які Ні, зараз... ми бачите, ми розмовляємо про політичне рішення, да? Не юридичне, а політичне рішення. Ну, ми розмовляємо про Координаційній раді, да? І ви ставите докладне питання, чи підтримує Координаційна рада такі підходи, розпрацовку цього концепту. Координаційна рада вам каже, так, підтримуємо, створюємо працівну групу. Коли скаже, ні, не підтримуємо, ну, тоді не створюємо працівну групу, тоді ніхто вам не перешкоджає йти далі своїм шляхом. Но мне здаецца, што вось прапанаваны шлях праз Координаційную раду будзе больш грунтоўным, больш аўтарытэтным, калі хацеце. І мае больш шансаў аб'яднаць усіх зацікаўленых вокруг этого. Дякую вялікі. Шановне господарства, для створення працоўнай групи у Координаційній раді не патрэбнае галасаванне.
патрэбна мінімум 3 чалавекі. Спадар Александр, спадар Владзімир, калі я зараз да вас далучаюся, у нас 3 чалавекі і працоўная група створана. Все згодны? Віншую. Дзякуй. Працоўная Дякую, група ласка. па падрыхтоўцы заявы па усталяванні гібриднай форме акупацыі інтэрвенцыі Расіі і Беларусі створаны. Дзякуй. Спадар Александр. Ну, я долучаюся до вашої групи, тому що я підтримую гэту прапанову з самого початку, коли Саня її пропонував. Дякую. Дякую. Тады я Да, пробачте. Тады прапаную працягнуць дыскусію ў рамах працоўнай групы, спасылку на далучэнне дадаць у канал Красной Рады, і калі я б хацела таксама там пабачыць спадара Михаіла Кіраўліка і таксама запрапанаваць усім, хто мае юрыдычную адукацыю, першую чаргу далучыцца да гэтай групы, а таксама ўсіх проста зацікаўленых, і пасля выстаўляць на галасаванне ўжо прыняты групай дакумент давайце, каб гэта ўжо проста прафесійна было. Але агулам я хочу падкрэсліць, наколькі гэта важная тэма і наколькі ўдзячная вам, спадар Александр, што вы гэта ініцыявалі і падштурхнулі нас, таму што мы ў гэтых лагістычных, юрыдычных момантах часам розныя ёсць экспертныя погляды, розныя меркаванні, экспертныя групы. І часам патрэбны такі штуршок для таго, каб працягваць і давесці справу да канца. Я спадзяюся, што ў бліжэйшым часе гэта станецца. Дзякуй. Добра, тады таксама некалькі словаў. Працоўная група, тады скажыце мне, які час яна будзе фармавацца. Прабачце, я насамрэч, чаму вам пісаў тады асабіста, у мяне часу не мае, праз некалькі дзён я ўязджаю на фронт, і гэта будзе, я не ведаю наколькі. Мне вельмі важна, каб галасаванне прайшло на гэтым тыдні. Калі фарміравацца група будзе больш за тыдзень, то я не паспею. Тым больш, калі ёсць у гэтай новых людзей да гэтай групы што запрапанаваць, то гэта круто. Калі не мае запрапанаваць, што, але мы проста хацім паўдзельнічаць, спадарству, мы цягнем час. Звярніце на гэта ўвагу. Пачуйце мяне яшчэ раз. Я не супраць агульнай працы. Мэта ў нас адна, Беларусь перадусім. Але я зараз не пачуў таго, што я хацеў. Я хочу, каб вынеслі на галасаванне, ці ёсць інтэрвенцыя, ці мы вартыя рабіць новыя тэрміны. Калі мы не вартыя, калі мы не згодныя, то для мяне ўсё зразумела. Усё ж таку, хацеў бы, каб было галасаванне, далей працуем ва ўсіх накірунках, ад мяне любая дапамога, колькі ёсць сіл. Дзякуй. Пазіцыя зразумела, тады выстаўляем на галасаванне сёння 2 пытання. Група ўжо сфармаваная, не патрэбна тыдзень на фармаванне, проста ўжо могуць да нас далучацца людзі, як толькі мы запусцім спасылку на далучэнне да чаціку, то так выглядае. І проста ўжо у працуючай групы, якая ўжо пачала працу пару хвілін як, могуць далучацца людзі. Окей. Добра, тады у нас такі вынік, што мы выносім 2 пытанні тэрміналагічныя на галасаванне Коордынацыйнай рады і адначасова пачынае працу сваю група, але мы не галасуем за дакументы сёння. Мы галасуем толькі за тэрміналагічныя пытанні. Дзякуй вялікі за гэтую жывую дыскусію. Дзякуй, спадар Александр, што такую жывую тэму нам прынеслі, вельмі важную і з вялікай перспектывай. Нам трэба зараз прааналізаваць, як сёння слушна зазначалі, уплыў сёння, уплыў у пакаёвых перамовах і уплыў у новай Беларусі гэтых працэсаў. Я спадзяюся, што мы далучым экспертаў і з-па-за Коордынацыйнай рады да гэтай працы. Магчыма, вы падзеліся з намі таксама вашымі экспертамі, калі хтосьці з іх публічны і гатовы прыйсці і паразмаўляць. І дзякуй усім за гэтую плённую дыскусію. Да сустрэчы праз тыдзень. Жыве Беларусь і слава Украіне. Жыве вечна. Добрага вечара. Героям слава, жыве вечна.